Добрый вечер, сябры. Працягваем жывы эфір Белсату і зараз аналітычная праграма «Размова». З вами Віталь Цыганкоў. Александр Лукашенко падчас сённяшняй нарады чарговы раз пацвердзіў, што рэферэндум па новай канстытуцыі пройдзе не пазней лютага наступнага году. Але якая канстытуцыя на самой справе патрэбная Беларусі? Ці сапраўды Лукашенко гатовы да транзіту ўлады, альбо ён нікуды не збіраецца сыходзіць? Якой можа быць стратэгія прыхільнікаў дэмакратыі ў стаўленні да абвешчанага рэферэндуму? На гэты ды іншыя пытанні ў размове сёння адкажа наш госць, доктар палітычных навук Андрей Казакевич. Андрей, добрый вечар. Добрый вечер. Сабралі яны гэты чарговы раз сход на раду, абвесцілі, што ўсё гатова, уже было гатова ў жніўні, цяпер нібыта гатова ў верасні, і тут Лукашенко зноў заяўляе, што шмат чаго яго не здавальняе, што шмат чаго не гатова, і група экспертаў нейкіх будзе яшчэ далей працаваць. Што гэта ўвогуле азначае? Што яму не падабаецца, і можа ён проста наўмысна весь час пераносіць гэтую дату, тэрмін, не хочучы на гэта ісці? Я думаю, что это як бы першае і другое. Да? З такого пункту гледжання, конечно, есть разуменне, что так ці інакш такія змены трэба будзе рабіць палітычную рэформу, потому что і гэтай палітычнай сітуацыі патрабуе. І, напэўна, былі нейкія дамоўленасці з Масквой, нібыта абяцаў там людям і всякое такое. То есть есть гэтае разуменне. З іншага боку, конечно, рабіць гэтага вельмі не хочется, потому что гэта рызыкі. Гэта рызыкі, якія будуць значыць, што частку нейкую ўладу трэба будзе аддаваць. Непонятно, якім чынам гэта будзе новая мадэль працаваць. І, конечно, в такой сітуацыі пастаянна адцягваецца той момант, калі ўжо, скажем, змены стануць немагчымымі. То есть калі ўжо, скажем, будзе вызначена нейкая дакладная палітычная мадэль. І падаецца, што просто няма зараз такого разумення, як яго не было там год назад, 2-3, як мы назіраем дыскусіі пра канстытуцыю, мы бачым просто такія метанні з вельмі рознымі выказваннямі на гэты конт і адсутнасці нейкай такой дакладнай візіі Александра Лукашенко, яго атачэння, напэўна, таксама пра тое, якім чынам все-таки гэта ўсё будзе выглядаць, як яно будзе працаваць. Адзін з пунктаў, гэта самы такі цікавы, гэты всебеларускі сход, які выбіраецца, вядома, якім чынам слова выбіраецца, тут не падыходзіць, які прызначаецца, і гэтаму сходу раптам, который ніхто не выбірае, даюць такія вялізныя паўнамоцтвы, што ледзь нават не здымаць прэзідэнта. Вось гэта явна ўжо такая сістэма ўлады, пры якой прэзідэнт становіцца не такім, якім ён зараз ёсць. Можа і тут загвоздка, што Лукашенко баіцца вось такую схему аддаваць? Это ясно, што ёсць жаданне стварыць нейкі такі орган, які будзе стрымліваць усе іншыя галіны ўлады, які будзе нейкім чынам там вялікія паўнамоцтвы мець, там змяняць канстытуцыю, таксама было выказана такое меркаванне. Але будзем глядзець, конечно, па тым, як будзе аформлена канчатковая версія, потому что гэта все-таки не так просто будзе реалізаваць і узгадніць гэта з паўнамоцтвамі іншых органаў улады. Таму, все-таки ніяк не выключаў бы пакуль што, прынамсі, сцэнарый, што ВНС будзе і цырыманіяльным органам. Таму што, есть вялікая колькасць супярэчнасцяў у тым, як агучвалася эта будущая палітычная мадэль на працягу апошняга года. Таму што большую частку, скажем, большая частка увагі надавалася таму, што мусіць быць моцны прэзідэнт, які там, скажем, кантралюе все галіны ўлады. Калі ўжо аддаваць такія значныя паўнамоцтвы ВНС, гэта значыць, што прэзідэнт можа быць уже не такім моцным. Так можа быць загадка ў тым, у гэтых пісаннях Лукашэнкі, што калі ён для сябе вырашае, што ён так ці іначай нейкім спосабам застаецца, тады яму не патрэбны такі всебеларускі сход, які будзе мацней за прэзідэнта. А калі ён перадае нейкаму умоўнаму іншаму чалавеку, то на тым павінен вісець всебеларускі сход, дзе, магчыма, ён будзе старшынём. Можа быць, да. Але, зноў жа,
як гэта будзе працаваць на практыцы, як гэта будзе все прапісана, да? Таму што такіх экзатычных мадэляў, а гэта сапраўды будзе экзатычная мадэль, яна не вельмі распаўсюджаная ў свеце, і хутчэй за ўсё это будзе такая творчасць нейкая, да, ад рукі. Яна все адно будзе утрымліваць вялікую колькасць супярэчнасцяў відавочна. Ну і зноў жа, да, все упіраецца ў тое, хто будзе фармаваць гэты сход, хто яго будзе склікаць, ці, скажем, прэзідэнт будзе мець магчымасць на гэта ўплываць, ці не будзе мець магчымасць на гэта ўплываць. Ну, скажем, калі гэты сход будзе склікацца па рашэнню прэзідэнта, ну так і ўвогуле ніякай праблемы не мае, ну там можна якія хочаш паўнамоцтвы даваць. Да? То есть, калі ён будзе склікацца ўжо там па нейкай іншай механізме, то зноў жа, наколькі прэзідэнт будзе мець магчымасць уплываць на гэта, ну, скажем, там, на тых же самых дэпутатаў мясцовых ці парламентарыяў. Тут в любым выпадку гэта вот ужо такі вельмі склізкі грунт, тому што гэтыя мадэлі яны не працоўныя, да? Тому што калі мы берем там класічную парламенцкую дэмакратыю, ну ясна, там есть десяткі, можа быць, ужо там нават пад сотню краін, калі там браць мінулае, да, якія працавалі па гэтай мадэлі. Да? Ну, прэзідэнцкая таксама там неяк все это працуе. А тут уже такой вот нейкі самапальны варыянт прапануецца. Ну, трэба будзе глядзець дэталі. Вот зараз просто так навскідку разважаць па тым, што было агучана, вельмі складана, ну, вот, у дэталях. Ну, вось некаторыя Але зноў жа, гэта такі вялікі орган, гэта заўсёды добрая магчымасць для маніпуляцыі, асабліва выканаўчай улады. Калі там будзе там сотні тысяч людзей, это открывае вялікія магчымасці для рознага кшталту маніпуляцый. Ну, некаторыя эксперты кажуць, што, можа быць, галоўнае не сама Канстытуцыя, а галоўныя пераходныя палажэнні, вот што і, скажем, з чым сутыкаецца Лукашенко, як это зараз абысці. То бок, каб пры прыняцці новай Канстытуцыі было прынята нейкі варыянт, каб, маўляў, яна працуе толькі пасля таго, як цяперашні кіраўнік Беларусі дэ-факта захавае свой тэрмін да 25-го году. Вось вы лічыце магчыма такое, што нібыта все, прайшоў рэферэндум, там все новае, а кіраўнік застаецца старым? Нет, так, конечно, нет, это, настоящее, это вельмі правильное пытанне ставіць. Конечно, все вельмі многое будзе залежыць ад пераходных палажэнняў, потому что гэта, уласна, уже вот, план палітычнай рэформы. Калі будуць наступныя выбары, што будзе, вот, дарэчы, таксама правильна агучана, да, з дэкрэтамі прэзідэнта, калі яны, скажем, новыя мадэлі выключаюцца, да, то як іерархія нарматыўных актаў будзе вызначацца пасля рэферэндума, што ўжо там законы будуць вышэй дэкрэту, напрыклад, да, там ці указаў. Вось. І іншыя рэчы, ну так, конечно, потому что, ну, не можа, ну, то есть одна справа, калі, скажем, паўнамоцтвы органаў спыняюцца, да, пасля прыняцця новай Канстытуцыі. Ну, скажем, вот есть там Конституционный суд, і он будзе далей выбірацца по-іншаму. Да, вот ягоныя паўнамоцтвы яны спыняюцца адразу пасля прыняцця Канстытуцыі, ці яны там спыняцца, не ведаю, там праз 5 там, ці колькі год, там, да. Вот, нават у такіх дэталях, конечно, гэта вельмі все, ну, гэта справа, якая патрабуе сапраўды вельмі такого дэтальнага прапісання, і гэта вот уласна тое, што можна сказаць, вот план палітычнай рэформы, да, вот это, я думаю, вельмі важна зразумець, і пакуль што мы пра гэта зусім нічога не ведаем, да, і то, што, конечно, што над гэтым будзе весціцца праца, ну, па-іншаму проста немагчыма. Ну, вось это планы цяперашняй нелегітымнай улады, але ёсць і праекты незалежнага грамадства, ёсць праект Канстытуцыі, які распрацоўваецца группай пад кіраўніцтвам Анатолія Лебедзькі. Ёсць даволі моцнае меркаванне, што пасля палітычных зменаў, пасля абрынання рэжыму трэба вярнуцца да Канстытуцыі 94-го года, апошняй, ну, скажем, дэмакратычнай Канстытуцыі, якая не зведала тыя змены, якія зрабілі кіраўніка краіны такім паўнаўладным дыктатарам фактычна. Вось вы на якім баку? Ці лічыце рэалістычным вярнуцца да Канстытуцыі 94-го года? Ну, абсолютно нереалістычны, я лічу, конечно, гэта такі утопічны, легалісткі, скажем так, сцэнар. Ён прыгожы з пункту гледжання, ну, так скажем, месседжа, да, для шырокіх масаў, але з тэхнічнага пункту гледжання, ну, практычна нереалізуемы. Ды і сама Конституція 94-го года далёка не ідэальная, яе все адно трэба будзе мяняць.
зноў жа узнікаюць тыя ж самыя праблемы, звязаныя з паўнамоцтвамі органаў, як іх выбіраць, як іх па-новаму фармаваць, ну, калі мы вяртаемся да гэтай канстытуцыі. І все гэта все адно будзе патрабаваць вельмі доўгіх працэдур, і хутчэй за ўсё таксама рэферэндума. І вот мне падаецца, што лепш уже прынимаць новую канстытуцыю на рэферэндуме і ўсё, да, і з гэтага, скажем, пачынаць будаўніцтва новай палітычнай мадэлі. Вяртацца, ну, няма ніякай рацыянальнай асновы, калі глядзець на гэта менавіта ў дэталях. А як, па-вашаму, павінна ставіцца дэмакратычная грамадскасць, ну, все тыя людзі, якія лічацца апанентамі ўлады, да, вось гэтай тэмы Канстытуцыі. Калі яна все-таки будзе абвешчана, то такая даволі, ну, складаная задача, як да гэтага ставіцца. Ці байкатаваць, ці прыйсці і неяк там псаваць бюлетэні. Канешне, будуць палітычныя сілы выпрацоўваць нейкае стаўленне. Ну вот адсюль, як вам бачыцца, якое было б найлепшае вырашэнне ставіцца да гэтага, скажем, рэферэндуму? Ну, гэта ж значыла б, што мне зараз трэба заняць уже не столькі экспертную аналітычную пазіцыю, сколькі як бы, ну, паліттэхналагічную. Да? То есть уже, да, ці там грамадскую камусьці нешта раіць. Ну, не ведаю, я, прынамсі, вот на дадзеным этапе не гатовы, тому што, ну, не зусім, напэўна, мой профіль, это па-першае, а па-другое, ну, сапраўды вельмі гэта складаная сітуацыя. І як тут выбраць? Ну, я б параіў бы проста палітычным сілам усім асноўным правесці вельмі сур'ёзныя кансультацыі на гэты конт і выпрацаваць адзіныя падыходы і адзіную стратэгію. Тому тым больш, што да лютага засталося не так шмат часу. Ну і потым уже, калі гэта будуць агульныя падыходы, супольная стратэгія, толькі тады можна разлічваць на тое, што, скажем так, эта кампанія вот, по супрацьдзеянню, да, рэферэндуму яна будзе паспяховай. А ці прадугледжваеце варыянт, я думаю, што больш важным з'яўляецца менавіта як бы кансалідацыя, кансэнсус шырокі, чым вот выбор А ці Б. Ці прадугледжваеце варыянт, што ўлада паводле нейкай нагоды могла бы адмяніць все гэтыя прызначаныя змены, ну, напрыклад, пад маркай там надзвычайнага становішча. Вось мы ведаем сённяшнюю інфармацыю, быў забіты супрацоўнік КДБ, яшчэ там 1-2 такіх выпадкі, і ўлада вводзіць надзвычайнае становішча, кажа, што ўсё адмяняецца, трэба, ніякіх тут не можа быць рэферэндумаў такой сітуацыі. Тым больш, што Лукашенко відавочна псіхалагічна схіляецца да таго, што ён не хоча ўсё гэта мяняць. Все эксперты пра гэта кажуць. Все яго гаворкі, все яго рэплікі кажуць пра тое, што ён, ну, з нейкай напругай ідзе вот на неабходнасць гэтага рэферэндуму. Ну так, нельга, конечно, такого выключаць, тому што, ну, як бы тут две сілы борюцца, да. З аднаго пункту гледжання разуменне, што трэба мяняць, трэба рабіць палітычную рэформу, тому што, ну, не можа уже сістэма працаваць так, як яна працавала до 2020 года. Ну і з Лукашенко трэба нешта рабіць. Да. Але пры гэтым, конечно, ну, няма жадання і ёсць дакладнае разуменне, што гэта вялікая рызыка. Вот для Лукашенко, конечно, гэта рызыка, вот такая рэформа. Ён ніколі не меў гуляць у складаныя палітычныя гульні. У него няма падставаў давяраць самому окружению. Конечно, вся гэта такая дэманстратыўная лояльнасць, там, и лоббизание, это, ну, конечно, выключна, скажем так, гульня да, людей. Конечно, як толькі, скажем, повернецца да іх спиной, все будзе зусім по-іншаму. Вот, и, конечно, вот, разумеючы всю гэту вот складанасць, ну, няма, конечно, вялікага імпэту і жадання не форсировать гэты працэс. Ці будзе, скажем, скарыстаны вось гэты механізм, скажем так, надзвычайнае становішча, ці нейкі іншы надзвычайныя сітуацыі, каб вот адкласці рэферэндум, ну, не ведаю, паглядзім. Конечно, выключаць гэтага нельга. Таму што ў любым выпадку гэта кампанія, гэта істотныя рызыкі для, ну, дастаткова аслабленай палітычным плане дзяржаўнай сістэмы, якую мы зараз маем у Беларусі. І такі стрэс дзяржаўная сістэма фактычна можа не вытрымаць, в тым сэнсе, што ёсць жа меркаванне, што зараз Лукашенко не можа выйграць ніводнай электаральнай кампаніі, ну, скажам, не проста чыста, а вось нават з фальсіфікацыямі. І гэта зноў ператворыцца ў нейкае гвалтоўнае дзеянне, гвалт супраць народу. Ну, есть такая верагоднасць. І прычым не толькі супраць народу, але і уласнай вертыкалі, ад якой будуць патрабаваць всякай мобілізацыі, всяких там планаў, і каб там, скажем, агітацыі, ну вот, і гэтак далей. Конечно, гэта кампанія, ну, дакладна не будзе простай.
у любым выпадку, да. Ці будзе грамадства пасіўна, ці ну будзе актыўна, ці супраціўленне будзе ціхае, ці, скажем, такое, ну, скажем, неяк больш выражанае. Ну, але так ці інакш, вот зараз ну, вот не праглядаецца, якім чынам Лукашенко можа зрабіць гэту кампанію такой, каб яна заслугоўвала давер народу. Ці прынамсі, так скажем, каб яна была успрынята без нейкіх эмоцый, так скажем, вот, ну, равнодушна, да. Ну вот, как здаецца, што вот как все ідзе неяк крыху по-іншаму сцэнару. Таму, конечно, это ёсць праблема, будзе праблема, і, конечно, гэта кампанія будзе таким, ну, істотным стрэсам. А гэта яшчэ адзін з аргументаў, чаму можа будуць все-таки разглядаць за сцэнары яе куды-небудзь адкласці. Так, дзякуй. Гостем сённяшняй размовы быў доктар палітычных навук Андрэй Казакевіч. Размовіў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам. Дякую.